Усім прывітанне, гэта Магілёўшчына гістарычная, пра што сёння будзе наш ролик. Дзякуй вялікі вам за ваши каментарыі таксама. Яны зноўку будуць фарміраваць структуру сённяшняй лекцыі, але часткова. Сёння я буду расказваць пра попіс войска ВКЛ у кантэксце, дакладней так, у праекцыі на нашу Магілёўшчыну. Таксама пытанне, которое мы сёння будзем раскрываць. Ярослав спытаў, цікава было б пабачыць ролик пра яўрэяў. Алексей Крыванос, у якія гады на Магілёўшчыне было прыгоннае права, задаў такое пытанне. Андрэ спытаў, раскажыце, калі ласка, пра грашовую сістэму ВКЛ, якія назвы манет існавалі ў той час. Наталья Ветрова задала пытанне, раскажыце, калі ласка, яшчэ пра вёскі, якія былі гарадамі з замкамі, крэпасцямі. Вось у тыя самыя гады, пра которые зараз ідзе размова, такой вёскай будзе становіцца Друцк. Я раней рассказываў шмат пра Друцк, пра Друцкае княства быў асобны ролик, пра тое, што гэта буйное княства яшчэ з часоў старажытнай Русі, якое амаль вот да гэтых самых часоў праіснавала, вось да 16 стагоддзя, адно з самых позніх княстваў у Вялікім княстве літоўскім. А вот горад Друцк пасля спалення ў 1524 годзе паступова ператвараецца ў захалусье, як бы мы зараз сказалі, у вёску ўжо. Яшчэ сакратар германскага посольства, который проезжал праз Друцк, Яган Георг Корп, заўважаў, што ён быў здзіўлены тым, наколькі моцна памяняўся гэты горад, который раней у дыаметры мог дасягаць 7 міляў і меў каля 200 храмаў. Вот пасля таго катастрафічнага для яго спалення гэты горад так і не аднавіўся. Ну і Андрей Лешкович задаў пытанне, раскажыце, калі ласка, аб рукапісных кнігах Беларусі, якія захаваліся і дзе знаходзяцца. Пачнем мы з попіса войска. Попіс літоўскага войска – гэта надзвычай цікавая крыніца, цікавая і для нас, для тых, хто вывучае гісторыю Магілёўшчыны. Крыніца, которая дае нам просто вельмі важную інфармацыю. Уласна кажучы, гэтая крыніца раскрывае для нас характар як бы у геаграфічным, у сацыяльным значэнні, у этнічным, у рэлігійным, канфесійным значэнні эліту дзяржавы гэтага часу. Як яна прысутнічала на Магілёўшчыне? Ну, спачатку ахарактарызуем сам попіс ВКЛ. Попіс – гэта, па сутнасці, перапіс. Это тое ж самае, слова синонім. 1 мая 1528 года канцелярыя Вялікага княства літоўскага склала, фактычна ўжо была завершана гэтая праца, склала самы ранні з усіх вядомых, дакладней захаваных на сённяшні дзень попісаў, рэестраў, перапісаў войска Вялікага княства літоўскага. Гэты попіс потым будзе паўтораны ў 1565 годзе, у 1567 годзе, зноўку будзе праведзены агульны такі попіс войска. Але тыя, пазнейшыя два попісы, яны абмінулі частку земляў увагай. У прыватнасці не закранулі яны і тэрыторыю Мсціслаўшчыны. Пагэтаму для нас найбольш важным будзе возьмената перапіс 1528 года. Ён фіксуе статус-кво. Для чаго ён, дарэчы, выкарыстоўваўся? Дзяржаўныя службоўцы, вышэйшая ўлада ВКЛ звярталася да яго як да своеасаблівага каталога для таго, каб удакладніць, праверыць, сверыцца, хто, які павіннасці, дакладней, ісці на воінскую службу, на земскую службу у адпаведнасці з наяўнасцю тых зямель, сялян, людзей, служб, которые былі дадзеныя, дарваныя каралём і Вялікім князем літоўскім папярэдне, дагэтуль. Адпаведна, выкананне гэтай воінскай павіннасці і з'яўлялася галоўнай функцыяй гэтага вышэйшага саслоўя. Сам попіс складаўся ў некалькі этапаў. Як лічаць даследчыкі, існавалі такія этапы рэгіянальныя, калі адбываўся роспіс войска у ваяводстве, на ўзроўні ваяводства, на ўзроўні староства і іншых. А потым уся гэтая інфармацыя сышлася у Вільні, у
канцелярии ВКЛ, и ёй уже займались найвышэйшыя прадстаўнікі пісарскай службы Великага княства Літоўскага. Там 3 пісара займаліся, як лічаць даследчыкі, у асноўным звядзеннем усіх гэтых вось дакументаў у адно цэлае. І вось гэты попіс 1528 года ён меў характар кабінетнага, то бок асобна войскі выходзілі і потым пералічваліся паімённа, значыць, паштучна на полі, а вот гэты попіс ён ужо сыходзіў з аналіза тых уладанняў, которымі валодалі жыхары ВКЛ, эліта ВКЛ на гэты час. У агульных рысах, якія землі былі найбольш прадстаўленыя ў войску Великага княства Літоўскага, сыходзячы з колькасці служб, якія давалі вершнікаў, воінаў у войска, атрымліваецца, што каля 2/3 войска складалася з выхадцаў з зямель Падляшша і блізкіх да Падляшша. Это самая заходняя ускраіна Великага княства Літоўскага. Нашы ўсходнія землі Магілёўшчыны, яны менш прадстаўленыя ў войску, але ёсць спецыфіка што да Магілёўшчыны. Большая частка земскага войска складалася са шляхты беларускага, украінскага, русінскага, як тады казалі, паходжання. Лічыцца, што яны складалі да 60-70% ад агульнага складу войска. Прадстаўнікі заходніх земляў ВКЛ нярэдка былі каталікамі, як бачна з іх імёнаў асабістых. Магчыма, што некаторыя з іх былі польскага паходжання, некаторыя відавочна былі літоўскага паходжання. Тыя ж, которые паходзілі з земляў цэнтральных, усходніх земляў Великага княства Літоўскага, яны монаэтнічныя, гэта ўсё русіны, і яны канфесійна праваслаўныя, адпаведна, значыць, калі гэта можна зарэгістраваць пры дапамозе толькі імя. Вось такая выснова. Далей, кожны выстаўлены воін зафіксаваны ў попісе. Гэта воін на добрым баявым кані, воін, который валодаў засцерагальным узбраеннем. Я раней, значыць, даваў характарыстыку гэтага узбраення: шлем з прылбіцай, панцыр, шчыт. У якасці асноўнай адзінкі зброі была дзіда альбо кап'ё, яго тады яшчэ называлі ашчэп альбо дрэўца. У некаторых выпадках у попісе, правда, гэта ў попісах пазнейшых, вось 1567 года, нават характарызуецца масць коня. Указваецца на некаторых, значыць, у некаторых выпадках указваецца, што гэта конь гніды, конь рыжы альбо конь вараны. Асаблівасць графічнага выканання попісу тое, што ў ім указваліся націскі ў імёнах асабістых, дазваляе нам зрабіць выснову пра тое, якім чынам, значыць, гучалі імёны вось прадстаўнікоў войска гэтага часу. І гэта крышачку адрозніваецца ад таго, як мы чуем гэтыя імёны. Так, напрыклад, у імёнах, я зараз назову нашы версіі: Григорій, Мартин альбо Мартын, калі па-вясковаму, Мікалай, Якуб, такое часта чутна. Дык вось у гэтых імёнаў націск прыпадаў на першы склад. Такім чынам, Григорій, Мартин, Мікалай, Якуб. Вось так гучала гэта ўсё ў іх, уласна, ўжывую. У імені Станіслаў націск трапляе на другі склад — Станіслаў. Так гэта гучала ў войску. З зямель Магілёўшчыны у попісе найбольш поўна прадстаўлена Мсціслаўскае княства. Я казаў пра тое, што вельмі моцна прадстаўленая ў гэтым войску была Падляшша. Таксама некаторыя землі, ну гэта не канкрэтна на 1528 год, а на трошкі іншы, пазнейшы перыяд адносіцца. Некаторыя землі таксама вельмі моцна пачынаюць прырастаць прадстаўнікамі эліты, вось гэта менавіта вот этой военной эліты. Такі мы зможам заўважыць такую тэндэнцыю, мы зможам заўважыць, напрыклад, на тэрыторыі Піншчыны, куды вялікі князь літоўскі пасадзіць аднаго з прадстаўнікоў маскоўскай эліты, якая ўцякла з Масковіі. Яму будзе дадзеная тут тэрыторыя, і ён будзе актыўна запрашаць да сябе, раздаваць некія
значит, некие земли и будзе развивать у сябе воинское сословие, такое некое придворное, можно сказать. Вось нечто такое же самое подобное мы зараз заўважаем у Мсціслаўшчыне. Можно зрабіць выснову, что князь Михаил Жыслаўскі альбо Михаил Мсціслаўскі у гэты самы час ён аброс вялікай колькасцю, ну, напэўна, васалаў, падданых яму, магчыма, адораных ім людзей, з которых ён сфарміраваў даволі баяздольную баявую адзінку. Мы побачым, што яе колькасць раўняецца прыблізна 107-157 воінам. І гэта прычым вершнік, толькі сам адзін, которого яшчэ абслугоўвалі некалькі чалавек. Таксама я раней казаў пра колькасць рыцарскага кап'я. Гэта яшчэ плюс 5-6 чалавек нярэдка. Ну, альбо, прынамсі, хаця б адзін пахолак. Так вось, на Магілёўшчыне найбольш поўна прадстаўлена Мсціслаўскае вояводства. Складана дакладна ідэнтыфікаваць прадстаўнікоў іншых земель, потому што некаторыя іншыя землі Магілёўшчыны, яны былі прадстаўлены ў вояводствах іншых тэрыторый, ну, тэрытарыяльных, это ўжо іншыя зараз у нас, значит, адміністрацыйныя адзінкі, не у Магілёўшчыне сканцэнтраваныя. Так, напрыклад, тэрыторыі такіх сучасных раёнаў, як вот Быхаў і Быхаўшчына, Горы, Магілёў, Шклоў, сучасныя Чэрыкаў і Чэрыкаўшчына, Чавусы, Круглыя, вось гэтыя зоны, яны, значит, былі запісаныя ў Аршанскае вояводства. У Менскае вояводства былі запісаны Бабруйск, Свіслач і Прапойск, а горад Глуск быў запісаны ў Наваградскае вояводства. Адпаведна, калі мы чытаем, значит, спіс шляхты Наваградскага вояводства, мы дапускаем, што хтосьці з іх мог быць прадстаўніком канкрэтна Глуска. Ну і так далей па астатніх. Калі паспрабаваць даць іменны спіс магілёўскім прадстаўнікам войска, значит, Великого княства Литовского, то это будзе вельмі складана, потому что именаў вельмі шмат. Я займу весь эфир вось просто пералічэннем гэтых именаў. Я зрабіў такі вариант. Я, значит, выяву пераліку вось гэтых самых воінаў, которые выставлялі свае, ну, дакладней, гэта былі магнаты і шляхта, значит, баяры, якія выставлялі сваіх воінаў у войска. Я вот размещаю тут на экране, дам картинкой, чтобы для тых людзей, которые захочуць зацікавіцца вось гэтым спісам, яны змаглі бы потым прамотаць, прачытаць. А ў чым сэнс? Вось гэтым попісам войска яшчэ потым на працягу стагоддзяў карысталася шляхта, карысталіся людзі для таго, каб аднавіць свае генеалагічныя гісторыі. Гэтым можна карыстацца зараз. Гэтым карысталіся, напрыклад, у 1796-97 годах, калі адбываўся разбор шляхты Рэчы Паспалітай. Прадстаўнікі вось гэтай самай шляхты даказвалі сваё шляхецтва, нярэдка, непасрэдна ўжо звяртаючыся да попісу войска ВКЛ. Такім чынам, на Магілёўшчыне і канкрэтна на Мсціслаўшчыне мы знаходзім прыблізна каля 100 імёнаў эліты, прадстаўнікоў эліты, которые давалі розную колькасць, павінны былі ставіць розную колькасць, значит, воінаў у войска Великага княства Літоўскага. І ў гэтай эліце мы фіксуем князь Михаил Мсціслаўскі, ён ставіў 32 кані. Андрей Корсакович ставіў 18 канёў, Богдан Корсакович 15, Миколай Каспарович 4, Суходольский 4, Мурза Маскович 2, Андрей Каспарович 2, Таран Германович 2, Ивановая Оргішевіча. Да, значит, жанчыны таксама павінны былі ставіць у войска вершнікаў у выпадку, калі гэта, напрыклад, вдова, которые засталіся маёнткі ад яе мужа, тады вось яна так і прапісваецца. Напрыклад, вот мы бачым Ивановая Оргішевіча, значит, гэта быў мужчына Иван Аргішевич, а яна, адпаведна, Ивановая, вот его. Иван Берестянин, двоих воинов. Некоторые, ну, это вот люди, которые оставили больше за одного воина. Остатние с этого спису ставили по одним конным воине. У некоторых выпадках, вот, например, мы читаем, Иван Горяин и Андрей Миткович ставили у двух одного воина. Службы некоторые были поделены на двое, и вот суместно володаючи,
Браты нярэдка, там, дядзя з пляменнікам павінны былі выстаўляць па-ранейшаму аднаго вершніка. Гэта спіс тых, хто павінен быў выставіць, гэта тыя людзі, которые валодалі сваімі сялянамі, і яны павінны былі выставляць вершніка, маглі самі ісці, маглі адпраўляць туды некага падрыхтаванага чалавека. І яшчэ спіс з 32 чалавек, зараз я яго адкрыю. Вось ён. Гэта тыя баяры мсціслаўскія, которые людзей сваіх не маюць і ідуць самі. Вось Яцка Філімонович ідзе сам. Тут ёсць жанчына таксама, я зараз яе... Ну вось, напрыклад, Сполчовая Анна. Вось яна павінна выстаўляць коня. Вот калі, значит, няма такой прыпіскі коня, значит, ідзе сам. Так, гэта мсціслаўскае баярства. Вось яно ў нас самае магутнае было на Магілёўшчыне па сваёй прадстаўленасці ў войску ВКЛ. Астатнія землі, як яны прысутнічаюць у гэтым попісе. Баяре радамльскія. Радка Щолканович ставіць аднаго коня, Котёл альбо Котел ставіць аднаго коня, Міцута Семён Пашчукевич, Кожонович, Коза, Мітко Карнов ідуць самі, а такія вдовы жанчын як Болтавая і Щолкановая, ну, напэўна, на маці Радко Щолкановича. Так вось, Щолкановая, яны ставяць коня, вот, і Болтавая. От данников бобруйских князья Зиновичи обязаны были ставить 3 коня. Иван Ботвинья, про это рассказывается у пописи, мает ставить из имения своего у Кричеве 2 кони. Нехта Скипорев с дворца у Кричеве мает ставить 1 коня. Князь Федор Вишневский, державца Пропойский, ставить 12 коней. Ну, а державца Могилевский, Василий Соломерецкий, державца гэтага часу, ставить у войска 15 коней. Ну, и я нагадываю, что по подликах Могилев, калі брать іншую систему подлику, то бок не вот с пописа, а с іншых документов, город Могилев и волость ставили у войска каля 150 вершников. Я про это рассказывал совсем недавно. Вось такое пытанне у нас было с вами по поводу представленности Могилёўшчыны у войску Великого княства Литовского. Идем далей. Нагадаю пытанне, Ярослав задаваў пытанне, гэта нават не пад мінулым роликам, а пад пазамінулым. Было столькі пытанняў, што я не паспеў расказаць пра ўсе, вельмі вялікім атрымаўся матэрыял. Ярослав спытаў, цікава было б пачуць пра гісторыю яўрэяў у Магілёве. Ну, ён папрасіў ад прыхода іх да рэвалюцыі. Ну, прабачце, такі ролик займе, конечно, некалькі гадзін. Просто так подбегам па верхах это не вельмі цікава. Я буду вельмі шмат рассказывать про яўрэяў у Магілёве у наступных роликах, я спадзяюся. А зараз я, напэўна, выберу что-то одно такое маленькое, каб не займаць занадта ўжо шмат часу. Таксама я хацеў бы звярнуць увагу, што ёсць цудоўнае выданне «Гісторыя магілёўскага яўрэйства», укладзеная нашим даследчыкам магілёўскім, зноў жа цудоўным Александром Ліціным. Рэкамендую усім, хто цікавіцца гэтай тэмы, знайсці гэты шматтомнік. Это целых некалькі томов. И, власне, конечно, познаёмиться. А зараз, про что я хочу рассказать? Про то, кем были паводле своей этнічнай приналежности, по своим этнічным паходжанні тыя яўрэі, якія прысутнічалі у нас на Магілёўшчыне уже с 16 стагоддзя. Яны, я уже рассказывал про гэта раней, у нас уже у Магілёве конкретно региструется вось у 1560-х годах. Значит, они пришли сюда уже крышечку раней. Вот на тыя часы, калі, про якім зараз ідзе размова. Усе яўрэі сучасныя, яны дзеляцца на яўрэяў трох груп, альбо паходжанне которых, значит, звязваецца з 3 асноўнымі этнічнымі плынями альбо часткамі яўрэйскага народа. Гэта ашкеназы. Ашкеназы прадстаўляюць цэнтральную і ўсходнюю Европу, тэрыторыю Свяшчэннай Рымскай імперіі, Рэчы Паспалітай пазнейшай. Сефарды, якія прадстаўляюць Іспанію, это евреи, которые жили в Испании и Португалии, которые оттуль были вытеснены, выгнаныя просто, и потым паселіліся яшчэ ў паўночнай Афрыцы. І гэта паўночна-афрыканскія яўрэі, которые
паселіліся на Бліжнім Усходзе і ў Паўночнай Афрыцы яшчэ ў часы рассялення, значит, у познія рымскія часы. Іх называюць яшчэ мізрахім. Так вось, нашы яўрэі магілёўскія — гэта яўрэі ашкеназы. Адносна іх існуе две тэорыі паходжання. Першая тэорыя паходжання такая, што гэта яўрэі, которые пасля рассялення з Іудзеі, з Палесціны першапачаткова засялілі тэрыторыю сучаснай Італіі, і потым для іх былі вельмі спрыяльныя умовы жыцця ў часы імперіі Карла Велікага, і яны распаўсюдзіліся менавіта на тэрыторыі сучаснай Германіі, сучаснай Аўстрыі таксама, вось, значит, на тэрыторыю, которая пазней увойдзе ў склад Свяшчэннай Рымскай імперіі. Гэтая група яўрэяў, яна прайшла праз так званае бутэлечнае горлышка, як сведчыць дадзеныя сучасных генетычных даследаванняў. Гэта значыць, што ўся папуляцыя вось гэтых яўрэяў-ашкеназаў прыблізна ў канцы першага тысячагоддзя нашай эры звузілася, скарацілася прыблізна да 350-400 сем'яў. Жывучы ў Свяшчэннай Рымскай імперіі на тэрыторыі Германіі, яны даволі былі прыхільна прынятыя, першапачаткова прыхільна прынятыя былі мясцовым насельніцтвам і элітамі, паколькі яны займаліся тымі справамі, которымі не маглі займацца хрысціяне. Яны займаліся ліхвярствам, давалі грошы ў пазыку, з іх пачаліся ў нейкім сэнсе пачалося фарміраванне банкаўскай сістэмы у некаторых дзяржавах. Дык вось, адсюль яны паступова пачынаюць перасяляцца ў Рэч Паспалітую, а штуршком для гэтага перасялення стала паяўленне антысемітызма на тэрыторыі Германіі, і ў сваёй самай завершанай форме гэты антысемітызм мы ведаем пад назвай Крывавы завет, абвінавачванне яўрэяў у забойстве хрысціян. Адпаведна, гэта паўплывала на іх распаўсюд на тэрыторыі Рэчы Паспалітай. У Рэчы Паспалітай каралі, магнаты апекавалі яўрэяў, і іх апека яна ўплывала на тое, што яны актыўна масава рассяляюцца ў гарадах і мястэчках Вялікага княства Літоўскага. Хоць прысутнасць іудзеяў тут мы рэгіструем яшчэ з 12 стагоддзя на тэрыторыі нашых земель. Зараз я гэтую спецыфіку вам ахарактарызую. І вось распаўсюджанне яўрэяў, у тым ліку і ў маленькіх мястэчках, прывяло да іх прысутнасці, у тым ліку і ў Магілёве, і, у прынцыпе, на Магілёўшчыне. Што гэта за, значит, ранняе паяўленне яўрэяў на тэрыторыі іудзеяў, на тэрыторыі Беларусі? Мяркуецца, што яшчэ у 13 стагоддзі паявіліся першыя яўрэйскія абшчыны. У прыватнасці яны, значит, паявіліся ў Пінску, у Берасці і ў Гародні. Гэтыя абшчыны цалкам верагодна паходзілі, значит, прыйшлі сюды з Паўночнага Каўказа, з Крыма, і гэта былі іудзеі, значит, адгалінаванне, магчыма, хазарскіх іудзеяў. Дык вось, другая версія паходжання яўрэяў-ашкеназаў даволі папулярная у сярэдзіне 20-го стагоддзя, зараз ужо абвергнутая генетыкамі, але толькі часткова. Другая версія паходжання яўрэяў-ашкеназаў заключаецца ў тым, што хазары, которые былі разгромлены, як мы павінны памятаць, яшчэ Святаславам, значит, князем кіеўскім у 10 стагоддзе, гэтыя яўрэі, значит, гэтыя хазары іудзеі, яны потым рассяліліся на тэрыторыі ўсходняй Еўропы, і вот ад іх нібыта паходзяць, уласна кажучы, яўрэі-ашкеназы. Спрэчка паміж першай і другой тэорыямі яна была даволі працяглай, і яна мае ідэалагічны нават кантэкст. Яўрэі-ашкеназы — гэта зараз адна з самых вялікіх, буйных груп у складзе сучаснага яўрэйства. Яўрэі-ашкеназы як быццам бы атрымліваюцца і не этнічныя яўрэі, ну, адсюль розныя спекуляцыі. Зараз жа даследчыкі, генетыкі паказваюць, што хазарскага паходжання маюць некаторая частка яўрэяў-ашкеназаў, і у генафонд яўрэйскай нацыі, канкрэтна ашкеназаў, хазары маглі унесці да 10%, але не больш, то бок яны не вырашальная, значит, этнічная група у асяродку гэтых яўрэяў, а толькі, значит, аказалі некаторы ўплыў. Дык вось, іх абшчыны распаўсюджваюцца на тэрыторыі старажытнай
Руси, яны распаўсюджваюцца на тэрыторыі сучаснай Беларусі. Магчыма, што вот з 13 стагоддзя гэта менавіта яны. І вось ужо тут дзесьці яны сумяшчаюцца з тымі іудеямі, которые прыходзяць з заходняй Европы. Ну, конечно, не толькі на нашых землях, но і на землях наогул нашага рэгіёна ўсходнееўрапейскага. Вось пытанне па пытанні Ярослава, вось так прыходзяць сюды яўрэі, а як потым яны тут будуць з намі жыць у наступных роліках. Наступнае пытанне задаў яго Алексей Крыванос: у якія гады на Магілёўшчыне было прыгоннае права? Я звярну вашу увагу на адзін з папярэдніх ролікаў, выпуск нумар 17. Там я падрабязна расказваў вам про тое, што сяляне гэтага часу дзеліліся на две катэгорыі. Гэта сяляне пахожыя, сяляне непахожыя. Сяляне непахожыя — это те, хто не маглі сыходзіць ад свайго феадала. Гэта ўжо, уласна, класічныя сяляне прыгодныя ў гэты час. Сяляне пахожыя маглі сыходзіць ад свайго феадала, але статут 1529 года аддае ім абмежаванне. Яны маглі сыходзіць ад свайго феадала толькі ў выпадку, калі яны пражылі на яго зямлі менш 10 гадоў. Калі 10 год і 1 дзень, яны павінны былі ўжо ператварацца ў непахожых сялян, зноўку станавіліся прыгоннымі сялянамі. Але і ў 17 і ў 18 стагоддзі слой пахожых сялян, вольных сялян, быў яшчэ даволі вялікі ў Вялікім княстве літоўскім. Ну і акрамя пахожых сялян, простых звычайных сялян, была яшчэ група сялян служылых, я пра іх таксама расказваў, панцырныя слугі, тыя самыя путныя слугі, которые выступалі ў якасці сялян-воінаў. Яны нярэдка маглі ператварацца яшчэ і ў шляхту потым пазней. Пытанне надання набілітэта — гэта даволі такое пытанне цікавае і тонкае, паколькі з аднаго боку набілітэт мог даваць толькі, ну, значыць, ушановваць, уганароўваць шляхецкім статусам мог толькі кароль з згоды паны рады. Але была вялікая колькасць выпадкаў, калі шляхцішы, магнаты, буйная шляхта, яны давалі статус шляхціча сваім слугам, сваім падданым, людзям, которые выдзеліліся для іх асабіста, і ніхто не мог з гэтым нічога парабіць. Вот такая шляхта, яна складзе даволі немалы працэнт у агульным складзе шляхты ВКЛ. Наступнае пытанне, якое задаў Андрэ: раскажыце, калі ласка, пра грашовую сістэму ВКЛ, якія назвы былі манет у гэты час, якія існавалі назвы манет. Нагадаю, грашовая сістэма ВКЛ была трохфактарнай. Першы фактор, значит, першая фаза, як бы першы ўзровень, гэта пенезі, гэта самыя дробныя манеты, зараз іх ахарактарызуем. 10 пенезяў давалі 1 грош, 100 грошай давалі 1 рубель. Альбо калі ісці іншым шляхам, па іншай сістэме лічэбнай, 60 грошай давалі 1 капу грошай. Гэта таксама дзейсная сістэма вымярэння. То есть, і рубель — гэта не канкрэтная манета, гэта таксама адзінка вымярэння ў гэты час. Вось гэта трэба ўлічваць. Што такое пенезь? Пенезь, так, мы у крыніцах сустракаем назву дэнарыя. Дэнарый — гэта сарэбраная монета. Таксама яна потым будзе білоннай. Калі срэбра пачынаюць шкадаваць, то, значит, ствараецца білон, светлы метал. Утрыманне срэбра, у якім не вельмі вялікае, ну, яно розніца. Там, чым больш псавалі манету, тым менш срэбра, понятно. Дык вось, некаторыя з іх потым пенезі, я зараз маю на увазе, будуць яшчэ і меднымі. Але, ну, тут ёсць адна дэталь. Дынарыі, яны чаканіліся з расплюснутых кавалачкаў дрота. Гэта даволі маленькая монета. Мне складана яе паказаць вам, потому что, ну, на экране ўсё вялікім выглядае. Гэта такая вельмі маленькая монета. Яна танная, была тады, танная будзе і зараз, калі хтосьці цікавіцца з гэтым сэнсам, у гэтым сэнсе. А была яшчэ і палавіна пенезей. Гэта паўпенезь альбо пенезь меншы, як ён тады называўся. Правільная назва гэтай монеты — абол.
Гэтая монета чаканіліся ў ВКЛ у 1545-47 годах, вось те самыя часы, да которых мы подступаем. І у ВКЛ гэта быў синонім дробных грошай. Другая наступная монета по сваёй велічыні. Усе гэтыя монеты яны чаканіліся на віленскім монетным двары. Акрамя віленскага монетнага двара было яшчэ некалькі монетных двароў, а ў Вялікім княстве літоўскім яны працавалі ў розныя часы. Гэта быў берасцейскі монетны двор, гэта быў гарадзенскі і таксама ковенскі. Дык вось наступная монета гэта солід. Вось, дарэчы, тое, што я вам паказаў, гэта вот насамрэч соліды. Вот перед сабой вы бачыце на гэтым здымку. Гэта білонная таксама і медная монета таксама, роўная 1/3 гроша. Такім чынам солід равняецца 3 дынарыям. 3,3, калі быць больш дакладным. У свой час у 1650-х годах падчас рэформы, грашовай рэформы Яна II Казіміра Вазы у Вялікім княстве літоўскім і ў Рэчы Паспалітай працаваў такі, значит, чалавек як Ціт Лівій Бараціні. Ён прапанаваў медную монету, медны солід друкаваць, чаканіць. І вось гэтыя монеты мы ведам з вами як барацінкі. Сярод калекцыянераў гэта синонім шелухі. Гэта синонім такой вот, значит, россыпу дробных монет, которые нікому практычна не цікавы, которые масово сустракаюцца у археалагічных слаях, у знаходках. Так, гэта, значит, зноўку малюсенькая зусім, маленькі намінал. Трэці намінал па ўзроўні, гэта ўжо больш-менш салідная монета, але ўсё роўна гэта ўсё яшчэ дробязь. Гэта грош. У яго таксама былі некалькі, значит, наміналаў, паўгрош, уласна грош. Сустракаюць таксама 2-грашовікі, 6-грашовікі, ну і грошы адрозніваліся літоўскія і польскія. Дарэчы, літоўскія грошы, грошы ВКЛ і ўся монетная вот эта лінейка ВКЛ, яна была больш лепшай па якасці, большай па сваёй масе, па вазе, кожная монета важила больш, чым польскія грошы. Польскія грошы у гэты час, у 16 стагоддзі, 17 стагоддзі яны выступалі ў якасці узора дрэннай монеты, нярэдка сярод усіх навакольных, значит, дзяржаў. Сведка гэтым усім працэсам Мікалай Капернік адмыслова падданы каралевства польскага асобна напісаў трактат аб чаканкі, пра чаканку монет, дзе звярнуў увагу, што сярод тых рэчаў, которые губяць, знішчаюць дзяржавы, княствы, розныя грамадствы, ёсць там мор людскі, такі, але вот адна з важнейшых, пра якую мала хто ведае, небяспек, гэта псаванне грошай. Вось яно, псаванне грошай, вядзе паступова да ўпадку дзяржаў. Значит, выступіў так Мікалай Капернік у гэтым трактаце. Дык вось, чаму псаваліся грошы? Я думаю, што гэта зразумела. На монетных дварах такім чынам эканомілі на матэрыяле для того, каб павялічыць эмісію грашовую. Гэта прыводзіла да далейшай дэвальвацыі гэтай самай монеты. Дык вось, літоўскі грош, ён больш-менш вялікі па сваім аб'ёме. Калі польскі грош, гэта монета вагой 1,99 грама, каля 2 грамаў, то літоўскі грош гэта 2,5 грамы, 2,55, 2,57. Спецыялісты мне будуць папраўляць, але там столькі гэтых лічбаў у розныя гады. Я думаю, што гэта надо асобна цікавіць. Наступны намінал, который нас будзе цікавіць, і гэта ўжо самая салідная, напэўна, монета гэтага часу, гэта талер. Давайте-ка зараз мы яго з вами пабачым. Такі класічны талер Рэчы Паспалітай, альбо давайте, ёсць яшчэ полугрош, вось выява полугроша у мяне ёсць 1550 года. Талер. Гэта срэбная монета вагой у 1 унцыю. Гісторыя талера даволі цікавая, пакуль агульная такая характарыстыка. Талер, значит, срэбная монета, яна
была ідэнтычная суме ў 30 грошай. 30 грошай давалі 1 талер. Правда, дэнамінацыя гроша яна вела да таго, што вось у 1619 годзе за 1 талер давалі ўжо 50 грошай. Дарэчы, гэта манетны намінал, вот я вам показываю паўгроша, надо талер вернуть. Так вот, гэта монетный номинал, который мы с вами так само ведаем под назвой злоты. Не здзіўляйцеся, злоты гэта слово, которое означало срэбраную монету, и гэта слово, которое означало золотую монету. По сутнасці хадзіла адначасова у двух значениях гэтае слово. Злоты гэта вот срэбраная монета у 1 унцыю. Тут мы не помылимся, але были так само злотыя залатыя, которые называли золото ў золоце, альбо чырвоны злоты в гэты час. Дык вось, што такое талеры, адкуль яны пайшлі? Для беларусаў, которые ў свой час неяк мелі праект такой нацыянальнай грашовай адзінкі, гэта, напэўна, цікава. У пачатку 16 стагоддзя у Чэхіі графы по прозвищу Шлики володали родовищем срэбра, которое яны назвали, значит, долина святого Іахіма. Іахім-сталь. Вось так называлася гэтае родовішча срэбра. Ім улада дазволіла не толькі распрацоўваць гэтае радовішча, але і чаканіць сваю манету. Гэтая манета атрымала назву Йоахім-сталер, то бок монета с вот радовішча Йоахім-сталь. І гэтае радовішча аказалася настолькі урадлівым, яно аказалася просто неверагодна вялікім і давала такую массу срэбра, што чаканка монеты Йоахім-сталера запаланіла просто усю Европу тагачасную. Яе сталі браць у якасці узора і на іншых монетных дварах. Пачынаюць чаканіцца монеты, падобныя на Йоахім-сталер, которые сталі называць просто талерам у гэты час. Уплыў талера быў настолькі вялікім, што практычна ўся монетная сістэма еўрапейская спачатку 16 стагоддзя становіцца залежнай ад вось гэтай экспансіі талера. Распрацоўка радовішча адбывалася з 1518 года. Ужо ў 1528 годзе талеры пачынаюць чаканіцца на віленскім монетным двары. Па гэтым стандарце, па стандарце талера чаканіцца монета ў Нідерландах. Па гэтым стандарце чаканіцца потым монета ў Іспаніі. Мы будзем ведаць яе як песо. У прыгодніцкай літаратуры гэтую монету называлі піастра. Вот гэта ёсць той самы талер, толькі вось як бы прыстасаваны да монетнай сістэмы Іспаніі. Назва песо паходзіць ад таго факта, што за 1 талер давалі 8 іншых монет. Менавіта талеры выступілі ў якасці монетнага стандарта для России у часы Петра I. Вот рубель российский, гэта будет той самый та самая срэбраная монета вагой у 1 унцию на узор талера. Мы талер ведаем под назвай долара, так ён стаў вядомым у, значит, колониях, у англійскіх колониях, пазней у Злучаных Штатах Америки. Праз іспанскую колонию у Філіппінах талерны стандарт, вось гэты талерны стандарт стварыў стандарт новага кітайскага юаня, паўплываўшы праз вот філіппінскую прысутнасць іспанцаў, у тым ліку на манетную сістэму гэтай дзяржавы. Дык вось, талер гэтага часу гэта такі, просто універсальны платежный сродак. Хадзілі у нас як вот гэтыя монеты, значит, адчаканеныя, выпущеныя на наших монетных дварах, так і монеты іншых дзяржаў. Тады абсолютно не было ніякай праблемы ў тым, каб разлічыцца грашыма іншых дзяржаў, за выключеннем тых выпадкаў, калі там дзяржава была под пытаннем, наколькі яна чыстую монету выпускае, тады ўжо маглі забараняць такія монеты. Размова вялася не пра паходжанне монеты, а пра утрыманне ў ёй уласна металла, чистого высокородного металла. Гэта ўсё срэбраная монета. Суадносіны гэтай срэбранай монеты да золотой монеты 1 к 1. Но гэта золотая монета будзе не такой же вагі, а маленькая монета. Золотыя монеты Рэчы Паспалітай, Великага княства Літоўскага, гэта дукаты. Дукат, давайте-ка мы яго пабачым з вами.
Гэта монета, назва которой походит от слова герцогство, дукатис. Ну, венецианские дожи писали свой титул на перших монетах такого типу, и у концы этого титула было написано дукатис. Вот от этого слова у этой фразе и пошла назва монеты дукат. Монета дукат мела вагу приблизно 3,5 грамма. Таким чином, 24-граммовая серебряная монета равнялась 3,5 у грамах золотой монете. Ось так виглядав дукат Сигізмунда III Вази з гербом Речі Посполитої на її реверсі. Ну і акрамя дуката, дакладней так, дукат гэта як бы адзінкавы стандарт, былі паўдукаты, былі там, значит, дукаты большага наміналу, там, значит, у 5 дукатаў монеты выпускаліся таксама. І была яшчэ такая монета, которая называлась Португал. На ўзор португальскіх монет Португал утрымліваў у сабе 10 дукатаў, раўняўся 10 дукатам па вазе і па намінале. Вось такая была монетная система у Великім княстве Літоўскім, так гэтай монеты называли. Конечно, были специфичные назвы для некоторых монет в зависимости от внешнего выгляду. Там Леонсдальдеры были такие монеты, это талер, на котором выявленный лев на гербе, нидерландский вариант талера. Ну и іншае. Я спадзяюся, что гэтай часткай сваёй лекцыі я вас зацікавіў. Я не раскрыў усяго, паколькі у гэтай тэме, у тэме нумізматыкі, усяго раскрыць немагчыма. Ну і было яшчэ одно пытанне. Андрей Лешкович задаў яго. Раскажыце аб рукапісных кнігах Беларусі, дзе яны, якія захаваліся, дзе знаходзяцца зараз. Калі мы кажам пра 16 стагоддзе, гэта маса кніг. Ну, ён канкрэтна, аўтар пытаўся пра Евангелія. У гэты час рукапісных кніг агромністая колькасць. Вот што я вам скажу. Я, напэўна, буду рыхтаваць матэрыялы па розных вось гэтых літаратурных крыніцах, па розных рукапісных крыніцах гэтага часу. Іх паяўляецца шмат. Ну, будзем выбіраць што-то самае важнае для нас. А звярну вашу увагу вось на што. Вот такая думка мне появилась. Некалькі лекцый тому я рассказывал про Скарыну. Мы тогда проходили 1520-е годы, я рассказывал, что вот он надрукаваў свою там апошнюю книгу. А зараз мы уже проходим 1540-е годы, вот приступили, подошли до их, и нема ніводнай новой книги. Не Скарына, а нема кнігадрукавання ў гэты час. Ні ў 1550-х годах нема кнігадрукавання на Беларусі. Толькі ў 1560-х годах зноку будзе появляться тут вось гэтая традыцыя кнігадрукавання. Мы маем такую паузу, вялікую паузу, доўгую паузу. З чым гэта звязана? Я ў першую чаргу гэта звязваю з геніем Францыска Скарыны, который настолькі апярэдзіў свой час. І вось на гэтым я хацеў бы развітацца з вами. Дзякую вялікі за ўвагу, задавайце свае пытанні, да сустрэчы.